Беларусаў прыраўнялі да расейцаў. Гэта вынікае з пастановы еўразвязу ад 29 чэрвеня. Пакет санкцыяў, які раней прымяняўся выключна да грамадзянаў Расіі, распаўсюджваюцца і на нашых суграмадзянаў. Верагодна, пра еўрапейскі шопінг беларусы могуць проста забыцца. Тут и драки, тут и месило. Сдают нервы, как бы невозможно стоять столько времени. Ноч на 4 ліпеня аказалася поўнай сюрпрызаў для беларусаў, якія вярталіся з Польшы праз аўтамабільны пераход. Польскія мытнікі перасталі прапускаць побытавую тэхніку, да і іншыя тавары, набытыя ў еўразвязе для асабістага карыстання. Назіраліся складанасці з афармленнем такс-фры. Усё праз новыя санкцыі. Цяпер бестоварны выезд. Новая змена гэта сказала. Назад у Польшу разварочваюць усіх. Там спіс абмежаванняў на 200 сторонак, толькі пару найменаванняў прахадных. Блытаніна поўная. Прыязджаеш на ватны канал, мытня правярае, што вязеш і вяртае назад у Польшчу. Мытня ў Тэрасполі больш не пацвярджае такс-фры. На зялёным калідоры ў машыну правяраюць вываз тавараў, тэхніка, запчасткі. Нават без афармлення такс-фры нічога не прапускаюць. Навіны пра ўвядзенне абмежаванняў распаўсюдзіліся хутка. Ужо з раніцы наступнага дня і да сёння чарга на мяжы большая за звычайную. Людзі намагаюцца мінуць кардон да таго, як дакумент запрацуе на всю моц. Ходят слухи о том, что ваты хотят запретить вовсе, и, возможно, люди хотят вернуть хоть какую-то часть денег, которую они уже отбили, и, наверное, на этом либо завершить этот бизнес, либо продолжать, но уже без ват. Ажыятажам карыстаюцца спекулянты, займаюць месца ў чарзе, а потым прадаюць яго праз тэлеграм-чаты. У адказ некалькі дзесяткаў кіроўцаў самаарганізаваліся, перекрылі дарогу да КПП і ўвялі правілы рэгуляцыі праезду. Можно ехать? Вопросы нет. Извините, пожалуйста, у нас ребенок в машине. Подождите, у нас ребенок Ну, с утра стоим, где-то примерно с часов 4. Тут часто такое происходит, тут и драки, тут и месило. Ну, бывает, что люди вклиниваются в очередь, и как бы понятно, что люди вот спрашивают то, что несправедливо, что кто-то стоит сутки, а кто-то просто вот вклинивается, тот только приехал, вклинивается и проезжает раньше остальных. Трудно очень. Стоим уже больше 10 часов. Там ребята, и мы в том числе стараемся, чтобы никто лишний не проезжал. Складаней за ўсё перайсці імправізаваны грамадзянскі кантроль машинам, зарэгістраваным у Берасцейскай вобласці. Давно вы здесь стоите? Я 6 утра. Сколько машин вот вы не пропустили? Почему на первый регион не пропускаете? Ой, если честно сказать, ну не знаю, сколько машин, 50, наверное, не пропустили. А почему вы не пропускаете именно машины на первом регионе? Потому что они все лезут без очереди. Те, кто стоит в очереди, вон они стоят в очереди. Сапраўды, берасцейцаў у чарзе шмат. Некаторыя з іх вяртаюцца з працы, некаторыя былі ў сваякоў. Іншыя ж вязуць з Польшы тавары, якія потым перапрададуць у Беларусі. Вядома, з нацэнкай. Уладзімір зарабляе на памежным бізнесе. Як сам удакладняе, працуе чаўнаком. Ён лічыць, што стаўся закладнікам сітуацыі. У нас в 2 раза дороже, чем в Польше. Все. Весь вопрос. Не сравнить, конечно, европейский порошок, даже стиральный, с нашим порошком. В Европе, естественно, товары лучше, чем у нас. И становится жить только тяжелее, а не легче, вот и все. Для людей, те, которые даже на границе жили, зарабатывали какие-то деньги, семьи. Люди ж работали в Польше, чтобы заработать какую-то копейку, завести в Белоруссию, ее потратить, эту копейку. А тут перекрывается кислород во все. Пацярпяць ад новаўвядзенняў і іншыя прыватныя памежныя бізнесы. У меня знакомые ездят в Варшаву, допустим, секонд-хенды за вещами и продают в Беларуси, потому что в Польше больше оригинальных вещей можно найти. Сейчас, так как ввели эти санкции, они сказали, что они ездить после этого не будут. Зрэшты, зараблялі на гандлі не толькі беларусы. Шмат польскіх крамаў ля мяжы адмыслова накіраваныя на супрацу з нашымі суайчыннікамі. Як распавядалі мясцовыя прадпрымальнікі польскім СМІ, ад паловы да нават 2/3 прыбытку яны атрымлівалі менавіта ад гандлю з беларусамі.
Многие пассажиры уже не хотят ехать в Польшу, потому что не отбивают ваты. Много людей осталось на белорусской границе, развернулись, уехали домой. Ну, я думаю, что будут страдать поляки, потому что у них не будет оборота. Польскія ўлады маюць іншую думку. Гаворка ідзе пра тое, каб санкцыі тычыліся Лукашэнкі, а не беларусаў і польскай эканомікі. Калі гэта будзе неспрыяльна для польскай эканомікі, напрыклад, немагчыма будзе прадаць пральную машыну, якую можна было б вывезці ў Беларусь, то такога кшталту дзеянні не будуць рабіцца. У санкцыйнай пастанове пералік прадметаў, забароненых да вывазу, займае больш за 30 сторонак. Пазіцыі самыя разнастайныя, ад адзення тэхнікі да гузікаў і батарэек. У спісе ёсць і папулярныя тавары: мабільныя тэлефоны, маніторы, праекторы, абагравальнікі і нават унітазы. Сейчас говорят, что можно возить будет только продукты питания и таблетки, а все остальное запретили. Дьюти-фри ничего не возвращают, ничего не дают. Бытовую химию только пропускают, все остальное возвращают назад. А что делают белорусы, которые оказались в такой ситуации? Едут назад, у кого-то родственников оставляют, у знакомых оставляют, и сами недоумение, что делать. Зрэшты, хоць дакументы аб'ёмныя, але тлумачэнняў да яго не стае. Складанасці з пастановай узнікаюць і ў саміх памежнікаў. Некаторыя рэчы да вывазу яны час ад часу прапускаюць. Кіроўцы жартаўліва называюць цяперашні праезд праз мяжу польскім рандомам. Я сам задавался вопросом и не знаю, как будет это на самом деле, если, к примеру, я повезу с собой чемодан со своими личными вещами и будет мой личный ноутбук. Типа, как попытаться доказать на границе, что это ноутбук не купленный, а это мой ноутбук. Чакалася, што захада скароціць чэргі на беларуска-польскай мяжы. Аднак сёння чарга з машынаў больш чым на 5 кіламетраў, а час чакання да шлагбаума складае каля 20 гадзінаў. Дасведчаныя кіроўцы кажуць, што хутка праехаць у Беларусь не ўдасца, прынамсі да афіцыйнага тлумачэння польскіх уладаў, паводле якіх правілаў будзе функцыянаваць пераход. На данный момент в ту субботу ехало бусов наших 6 штук, то есть сегодня поехал 1. Автобусов ехало 12, а поехало только 2. Крызіс на беларуска-польскай мяжы абвастрыўся з месяц таму, пасля забойства невядомым, імаверным мігрантам, польскага жаўнера. Пасля гэтага Варшава неаднаразова пагражала ўвогуле спыніць памежны рух. Польскія ўлады запэўніваюць, што захады накіраваныя выключна супраць рэжыму Лукашэнкі. Аднак тут, паміж Бярэсцем і Тэрэспалем, людзям цяжка ў гэта поверить. Нас закрывают просто водительские колючей проволокой. Ничего, хотя мы тут ничего не виноваты. И простые люди, которые пытаются выжить, им просто тяжелее и тяжелее все становится. И печально же эта ситуация. Сёння на беларуска-польскай мяжы працуюць 2 з 6 пунктаў пропуску. Бярэсце Тэрэспаль беларусы называюць акном у Европу, але і яно ў хуткім часе можа зачыніцца. Кацярына Гардзеева, Белсат.